Ось так. І раз, два, три, бачата, раз, два, три, бачата, раз, два, три, бачата, раз, два, три. Ой, привітання, дівчинки і хлопчики. А я тут разучу один цудовний танець. Він називається бачата. Шкода, мої маленькі сябри недзе затрымліваюцца. Мы потанчили разом. Ой, а ведаеце што? А давайте вы долучитеся до моего танцевального уроку. Згодныя? Зараз я покажу вам основные танцевальные рухи гэтага танца. Глядите уважливо. Раз, два, три, бачата, раз, Добрый два, вечер три, всем. бачата. Привет, няня Полинка. Привітання, мои любые. А что это ты робишь? Я разводчиваю один цудовный танец. Он называется бачата. Хочете, будем танцевать разом? Ой, я с великим задовольнением. Ну, Но танцевать люблю. А я не хочу. Чому? Не хочу и все тут. Певно, ты соромишься. Ой, и Вусик, ты у нас такий тихоня. Ніякий я не тихоня. Просто... Что просто? Танцевать я ніколи не буду. Так, чому? Я скажу, только вы никому. Нікому даю слово. И я даю. Ну, однойчы я уже спробовал потанчить, але усе, хто бачив мої незграбні рухи, почали сміятися, бо у мене нічого не отрималося. І що, ти з одної неудалої спроби вирішив більше ніколи не танцювати? Ага, ніколи, коли нема ні слиху, ні почуття, як його такту. Гэта тобі сказали ти, хто з твоїх танців сміявся? Ага. Я не сказали, ти, здається, не медведяня, а рухаєшся, як яно. І тоді я вирішив, більше ніколи навіть спробувати танчить не буду. А ось тут ти не правий. Возьмем нашого топу. Ён хоч і медведик, а танчить так цудовно. Просто топове виключення. Ён талановитий. І ти талановитий. Яще який. Я у гэтым упевнена. І я у гэтым упевнена. А давай ми проверим твой слых і твоє почуття такту. Тримай. Ага. І повторяй за мною. Ось так. Отрималися? Я ще як отрималася, ти молодчина. Скажу тобі, Буслічик, з почуттям такту і з музичним слихом повний порядок. Правда? Правда. А танцем, як і любому занятку, треба вчитися. Вось. У мене так само спочатку не усе отрымлівалося. Головне сказати собі, я змогу та не здаватися. Ну, добре, я поспробую. Так? Зараз. Я змогу. Я не буду здаватися. Молодчина. Полинка, а коли з'явилися перші танці? О, я можу відказати, я ведаю. Так, слухаємо. Танці з'явилися давно. Ще першобытные люди скакали ля вогнища. Як умів. Ось так. Яны таким чином дощ викликали. Ті у танці показували змену ночі і дня. Значить, першобытные танці – гэта не просто скоки. Вядома, не. Уже тады танец нес певний сенс. А ось цікаво було б поглядеть на перший музичний інструмент. Ну, ось, глядите. Калі ласка. Ой, звичайные камяні. Так, камяні розних памерів, а яшчэ панцирі чарапах і дубінки. Ой, як цікаво. А далей? Далей йшли часи. І танець усё больш захапляў сэрцы людзей. Зразумела. А вось адкажыце мне, што такое алімпійскія гульні? А гэта, калі спортсмены з усяго свету збіраюцца разам і змагаюцца за медалі. Яны сваю спартыўную спрытнасць і моц усяму свету паказваюць. Малайцы. Дык вось, у старажытнай Грэцыі, якая з'яўляецца радзімай алімпійскага руху, усе гульні пачыналіся менавіта з танцаў. Таран! І кожны рух танцаўшчыцы нешта значыў? Конечно, Яночка. Кожны танец мог расказаць цэлую гісторыю. Ух ты! А што было потым? Мне дык вельмі падабаецца перыяд у гісторыі чалавецтва, калі пачалі праходзіць танцавальныя балі. Загадам Петра I быў такі вялікі рускі цар. Усе дзеці дваран павінны былі ведаць асноўныя танцы. А калі хто не хацеў іх ведаць?
Тады на баль не ходи и дома сяди, так? Менавіта, што так, Яночка. У тыя часы з'явіліся такія прыгожыя танцы, як мінуэт, мазурка, паланэз, галоп, вальс. Шмат кампазітараў напісалі вальс. У аднаго толькі Ягана Штрауса вальсаў 447. А мы, Яночка, нічога гэтага не ведалі. Палінка, дзякуй табе за цікавае падарожжа ў гісторыю танца. Я рада, што вам спадабалася. Ой, вядома, спадабалася. І мне нават захацелася які-небудзь сапраўдны танец вывучыць. Можа, гэты твой бачата. Бачата, навучыш мяне? Дамовіліся. Ой, і мяне. Тады паказвай, як трэба рухацца. Я паспрабую паўтарыць. Сябры мае, давайте урок танцаў перанясем на заўтра, бо зараз хто мне адкажа, што мы павінны паглядзець? Ну, вядома, мульцік. Дзеткі ж чакаюць. Ага, глядзім, сябры мае. І вось пасля такога цудоўнага мульціка Будзем вучыцца танчыць. Не. Ты жартуеш. Вядома, будзем да адпачынку рыхтавацца. Тварыкі і лапкі мыем, бацькоў цалуем. І ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, сябры мае, і цудоўных усім сноў. Бывайце. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вача